Вітаю вас, гэта пара. Цяпер пра вайну ў Беларусі кажу не толькі я ў сваіх відэа. Цяпер і заходнія СМІ і рэжым у Беларусі таксама кажуць пра вайну. Таму з усёй адказнасцю я хачу ў гэтым відэа апісаць тэндэнцыі, якія павінен разумець кожны беларус. Калі я пісаў сцэнарый з вайной на канале Пара, пасыпаліся каментары, ды з чаго б гэта, што за балабольства, набіраеш сабе праглядаў. А цяпер у своеасаблівай манеры пра вайну нам кажа і Александр Лукашенко. Послухайте. Мы сегодня в такой сложной ситуации, что это подобно тому, что мы идем по тонкому льду. Пра што ўздыхае Лукашенко? Ды пра хуткую катастрофу. Таму зараз даходліва яшчэ раз я хачу вам патлумачыць працэсы, што адбываецца і да чаго варта рыхтавацца. Па-першае, пра Расію. Так, гэта фашысты 21 стагоддзя, гатовыя знішчаць іншыя народы сотнямі тысяч. Ну што, хіба не праўда? Сотні тысяч украінцаў. Вось такія страты ва ўкраіне, знішчаюцца цэлыя гарады, дарослыя, дзеці, каты, сабакі, всё вакол. Яны знішчаюць сваіх грамадзян, ну там шмат грамадзян. Вы думаеце, яны па-іншаму будуць ставіцца да беларусаў? Так жа, як і да буратаў. Так? Для іх мы проста інструмент дасягнення гэтых фашысцкіх жудасных мэтаў. Значыцца, зайду трошкі здалёк. 2020 год, вот этая вось паслявыбарчая падзея, у многім былі інспіраваныя і справакаваныя Расіяй. Кандыдаты ў прэзідэнты выкарыстоўваліся у цёмную, вось так ускосна, ну пралічылі ўзбуджэнне ў грамадстве, ненавідзелі ўжо, ванітаваць хацелася ад гэтага Лукашэнкі. Все пролічылі спецыялісты, дабіліся гэтага ўзбуджэння ў грамадстве, справакавалі гвалт. Для чаго? Для палітычнай дэстабілізацыі. Лукашенко амаль страціў уладу і па вялікаму рахунку здаў суверэнітэт Беларусі. Так, все ён стаў цалкам падкантрольны Расіі, здаўся, здаў краіну, прадаў яе. Што адбываецца далей? Пачаліся палітычныя зачысткі ў Беларусі. Працэсы мінімум як бы ахапілі сотні тысяч людзей. Так? Я думаю, што мільёны з улікам сваякоў, якія выходзілі, там людзі, якія ў страху сёння жывуць, там нешта данацілі, не данацілі, што на іх выйдуць, нешта дзесьці пракаментавалі. У нас жа шмат разумных людзей, ну тады пад эмоцыямі. Многія пакінулі сляды. Далей. Гібридная вайна, яна ўжо пачалася ў 21 годзе з мігрантскага крызісу. Хто б мог падумаць, это неймаверна падавалася тады, так? Закідываць мігрантаў у захад з мэтай таксама дэстабілізацыі. Усё гэта рабілася з Беларусі. Тэхналогіі абкатваліся на Беларусі. Што тычыцца грамадства, вот так вот узяць і задушыць волю грамадства. Беларусь была як лабараторыя. 22 год, напад з тэрыторыі нібыта суверэннай Беларусі на Украіну. Канешне, большасць людзей, пераважная в Беларусі супраць была такіх дзеянняў, ну што ты ўжо зробіш? Краіна акупаваная, яна пад кантролем маскаля. Ну і што вы думаеце, што ад нас адчапіліся, што все будзе па-іншаму? На жаль, у 24 годзе будзе эскалацыя. Значыцца, першая небяспека, нават не небяспека, а тое, што будзе адбывацца, гэта гібридная вайсковая правакацыя ў дачыненні да адной з краін НАТО. Я думаю, што гэта будзе Літва, таму што калі атрымаецца зачапіцца, то па сувалкаўскім калідоры, ну так умоўна называем вось гэты рэгіён, усю Балтыю можна адрэзаць ад заходняй цывілізацыі, так? Якім чынам гэта будзе адбывацца? Канешне, это не прамое ўвядзенне войскаў этой краіны НАТО, а вось менавіта прамацванне, нібыта беларускімі рукамі. Для чаго створанае вось гэтае падраздзяленне спецназа унутраных войскаў? Да это все створанае для гэтай мэты, так? Для чаго там сотні вагнераўцаў? Для чаго там рыхтуюць штурмавікоў? Канкрэтна вось пад гэтыя мэты. Канешне, это не будзе там аперацыя пад беларускім сцягам, яна не будзе пад расійскім сцягам, яна будзе ў гібридным фармаце. На захадзе это все ўжо пралічылі. Но все будуць разумець, што это небяспека ідзе з Беларусі. Гэта вельмі рызыкоўная рэч, разумееце? Па вялікаму рахунку, гэта ўжо вайна, гэта можа прыляцець у адказ, так? Гэта пачнуцца закалоты, гэта да межаў з Беларусі велізарны вайсковы кантынгент сцягнецца, так? І Лукашенко ўжо рыхтуе грамадства да гэтага, пакуль ён яшчэ служыць Пуціну, пакуль яго як сабаку не пагналі ці не забілі. Так, ужо яны збіраюцца мяняць вайсковую дактрыну.
перад лютаўскімі выбарамі это ўжо будзе зроблена. З абарончай дактрыны нават ужо, каб можна было весці вайну. На захадзе это пралічылі. Днямі ў газеце Більд з'явіўся артыкул. Ну, некаторыя паставіліся да гэтага артыкулу скептычна, што Расія збіраецца ваяваць з НАТО, так? А я бы не ставіўся скептычна. Я нагадаю вам, што выданне Більд – это тое выданне, якое за некалькі тыдняў да вайны 22 года, да нападу расейцаў на Украіну, паказалі все накірункі нападу, у тым ліку з Беларусі. Я памятаю, як тады абмяркоўвалася, ну што вы, гэта немагчыма. Апынулася, што яны правільна ўказалі все накірункі. Значыцца, ёсць там аналітыкі, значыцца, ёсць людзі, якія маюць інфармацыю, пралічваюць. Я б вельмі сур'ёзна да гэтага да ўсяго паставіўся. Такім чынам, вось гэтая вайна, што это азначае для Беларусі? Не атрымаецца перасядзець спакойна. Як мінімум, вы бачылі, што адбывалася там у расійскім Белгарадзе. Ну, выбухі нейкія, ракетныя ўдары там і гэтак далей. Это можа чакаць Берасце, Гародню. Это просто без пытанняў. Так, меншыя гарады. Это ў лепшым выпадку такое здарыцца. Ну, вайна такая, ведаеце, слізкая справа. Вось Лукашенко кажа пра тонкі лёд, все можа скончыцца і ударамі ядравай зброі, тактычнай ядравай зброі. Так? Ну, я думаю, што страты Беларусі могуць нанесены вельмі сур'ёзныя. І ўвогуле Беларусь рана ці позна, а магчыма ўжо ў 24 годзе, пераўтворыцца ў рэальнае поле бітвы такой жудаснай вайны. Я думаю, что это, реальная перспектива. Ну и газета Більд дапісвае, што у 24 годзе пачнецца гібридная пагроза, значыцца, на краіны Балтыі, на Сувалкаўскі гэты калідор. Ну, войскі НАТО ў складзе 300 000, это вялізны кантынгент. Калі ён яшчэ па натаўскіх стандартах узброены, то это такая моц сапраўдная. Подцягнецца да межаў, ну это вот якраз, каб атачыць межы Беларусі. Все будзе цягнуцца до 27 года. Но то калі для немцаў, дзе Менск, дзе Берлін, это будзе раскачка, то для Беларусі, якая будзе маскальскім наканечнікам правакацыі і нападаў вайсковых, гэта ўжо будзе паўнавартасная вайна, на жаль. Другая рызыка, якую трэба ясна разумець. Вось Захад дапусціў ва ўкраіне, я лічу, жудасныя стратэгічныя памылкі. Не дапамаглі своечасова. Украіна слабее, пакуль яшчэ падтрымку не аднавілі нават на ранейшым узроўні. Украіна трымае абарону. Яны зараз заходзяць у такую глыбокую абарону, там ужо няма размовы пра манеўраную вайну. І калі яны дадуць слабіну, калі расейцам атрымаецца праціснуць эту абарону, все. Маскалі будуць нападаць зноўку з беларускай тэрыторыі, это 2-3 тыдні, значыцца, сабраць вайсковы кантынгент, таму што блізка да Кіева, таму што можна рвануць на заходнія межы Украіны, паспрабаваць перарэзаць лагістыку паступлення заходняга ўзбраення, так і задушыць Украіну. І это можа адбыцца вельмі хутка. Я прапаноўваю вам паслухаць фрагмент маёй гутаркі на рацыі з украінскім вайсковым экспертам Алексеем Єцьманам. Для того, щоб росіянам накопичити відповідні сили для наступу, їм потрібно тиждень, 2, максимум 3. Ці реальна гэта небяспека? Цілком реальна небезпека, але швидше за все вона може стати більш реальною, чи вже такою, що може відбутися десь наприкінці березня або після виборів президента Російської Федерації Путіна, які відбудуться в Російській Федерації 15-17 березня цього року. От після цього, після офіційного оголошення результатів цих начебто виборів, цілком можливо, що можуть початися підготовчі дії саме для наступальних дій з північного кордону нашої країни. Вось гэты паўторны наступ з беларускай тэрыторыі, чым ён можа абярнуцца для мірных жыхароў Беларусі? Ми в будь-якому випадку не будемо атакувати цивільні міста Білорусі, Пінськ, Мінськ, Ічі, Таврогод, все що завгодно. Ні, ми будемо атакувати військові об'єкти, але, на жаль, військових об'єктів, російських військових об'єктів на території Білорусі вже вистачає. Тому ми будемо атакувати ці об'єкти. Якщо буде напад по суходолу з Білорусі, звісно, будемо нищити білоруську армію, тобто це буде вже біда для білоруських громадян, для тих, чиї родичі будуть
загинуть чи отримують поранення під час бойових дій. Ну і які перспективи для Білорусі? У выніку мы апынемся аточаныя самымі моцнымі войскамі ў свеце. Это можа скончыцца, што мы страцім у насельніцтве мільёны, там мінімум сотні тысяч, я думаю, што мільёны. І увогуле Беларусь, калі яна нейкім чынам яшчэ там что-то пратрымаецца, выстаіць, то расейцы ўжо падрыхтаваліся. Мезенцаў заявіў пра тое, што все, до 26 года будут унификованы цалком энергетычныя рынки, все это дорожные карты по унификации законодаўства. Короче, все будет падрыхтавана до полной аннексии Беларуси. Але расейцы сёння гэтага не робяць, маглі б сёння, потому что им патрэбна по полной выкарыстаць Беларусь, так по полной нас подставить, а потым нас у прынцыпе сожрать. Режим у Беларусі, вот это лукашэнкаўскі, які ўжо дзе няма маналітнасці, сам Лукашенко, так, за ім прыглядаюць там Вальфовіч з Карпенковым. Но это просто, ведаеце, это просто сукины дети, это подзаборные псы, то, что яны робяць. Про рэпрэсіі я ўжо прыгадаў. Забараняць класікаў беларускай літаратуры. В прынцыпе, за беларускую мову цябе сёння ў Беларусі могуць пасадзіць. Это жудасная справа для Европы, яна неймаверная, яна вельмі ганебная. Яны прыбіраюць шыльда ў Менску беларускую лацінку. Якая фішка, калі на тваёй мове можна пісаць легітымна кірыліцай і лацініцай? Это ж фішка для нас. Не, варожая, значыцца, прыбіраем. Сёння яны залепліваюць шыльды на ангельскай мове ў Менску, залепліваюць на вакзале. Вы уяўляеце сабе, да чаго дайшоў маразм? Мы калісьці смяяліся з тэндэнцыяй паўночна-карэізацыі ці сталінізацыі на манер 1937 года, но, по-моему, это все то же самое. Каналы Губазіка паведамляюць, што Мінэдукацыя ўводзіць новыя факультатывы вайсковага перакладу, там, значыцца, хэндехох, там, як там немцу казаць, падымі рукі ўверх, там, альбо англічаніну, альбо паляку. То есть яны ўжо рыхтуюць беларусаў адправіць гарматным мясам на вайну, у прынцыпе, вынішчыць нас, так, яны ўвогуле з намі не лічацца, вот это расійскія фашысты. І абсалютна рэжым падыгрывае ім у гэтым. Якія могуць быць магчымасці для Беларусі? Так, нават калі тэарэтычна. Унутры краіны ёсць прадстаўнікі элітаў палітычных, ну не проста ж так зараз Сергіенку там адправілі, адхілілі ад пасады, кім ён быў там у адміністрацыі прэзідэнта. І адпраўляюць дэпутатам, спісваюць в уціль. Ну, называлі, хоць ён там быў КДБшнік, намеснік кіраўніка КДБ, ну ён калісьці чысткі супраць Рускаміру нават у КДБ праводзіў. Кажуць, адэкватны чалавек пра-беларускі. Галоўчынка такі самы. Ну, то бок тэарэтычна такія людзі ёсць. Калі б сёння паміж імі была змова, там Віктор Лукашенко можа быць в этой кампаніі, можна фантазіраваць, няма поўнай інфармацыі. Яны бы, напрыклад, змянілі ўладу, нейтралізавалі вот это прарасейскія вот это небяспечныя групоўкі. Ну, то ведаеце, калі б в адкрытую нейкі такі цуд здарыўся, ну, расейцы заходзяць і хуценька тут, значыцца, топяць усіх у крыві, так, хто эту ініцыятыву падтрымаў. Цяжка гэта сёння рэалізаваць на сённяшні момант. Таму дзейнічаць у тэорыі я бачу толькі варыянт, што людзі адказныя за будучыню краіны, якія там не прадаліся до конца, якія сыграюць сваю гістарычную ролю, што яны маюць на сённяшні момант нейкую змову. Лукашэнку можна адправіць у Дубай, там, адпачыць на месяц, а потым, каб ён не вяртаўся. Вот этих вось, значыцца, прарасейскіх вот этих генералаў, вот этих ястрабаў, здраднікаў, ну, просто яны павінны знікнуць. Вот это падраздзяленне, падрыхтаванае для правакацый, іх трэба всіх сабраць в актавых залах, адфільтраваць. Вагнераўцаў просто можна адправіць украінцам. Ну, калі што, пішыце, я магу падказаць тэлефоны, каму пазваніць. Пільна тэрмінова, патрэбны будзе, канешне, баланс. Это нельга будзе рабіць у лоб. Пільна тэрмінова трэба будзе быць на сувязі з украінцамі, з палякамі, з прыбалтамі, у прынцыпе, з НАТО, разруліваць эту сітуацыю, кантакты пэўныя там у дыпламатаў ёсць. Но я бачу толькі такі варыянт. Но сітуацыя выглядае, шчыра кажучы, досыць безнадзейнай і вельмі небяспечнай. Я думаю, нават я не уяўляю, наколькі яна можа быць небяспечная. Вы ведаеце, днямі мне потрапілася одно украінскае відэа. Украінская журналістка паглядзела запісы з Зеноном Пазняком.
За 96 год была шакаваная, пророк, значится, все прадказаў, все опісаў, тое, што адбываецца сёння ў 96 годзе. Давайте послухаем фрагмент. Що тоді казав Зенон Позняк? Ой, ви будете так здивовані, так здивовані. І як агент Росії, Лукашенко яшчэ 1,5 гады назад забараніў разбураць ракетныя шахты на Беларусі. Таму што ўжо быў план захопу Беларусі і вяртання расійскіх ракет у гэтыя шахты. Гэта сведчыць аб тым, што гэты захоп планироваўся Расіяй цераз свайго агента даўно. Што гэта будзе азначаць? Калі тут будуць расійскія ракеты, яны будуць нацелены на Польшу, на Украіну, на Літву, на заходнюю Еўропу. Тут павялічыцца колькасць расійскіх войск, яны пачнуць між сабой розныя дагавары, сумесныя вучэнні, нейкія аб'яднаўчыя сілы ўтвараць і гэтак далей. Брудную справу ў палітыцы Расія хацела б даручаць некаму іншым. І вось яна нашла халуя. Такім чынам, можна чакаць націск на Украіну. Не непасрэдна з Расіі, а ўжо з Беларусі. І головне, це відео 96-го року. Але я хочу повернутися знову ж таки до висловлювань політика світового масштабу. Тому що те, що було сказано в 96-му році, є актуальним для нас і зараз. Далей яны будуць уздзейнічаць на знішчэнне нашай культуры шляхам прысылання сюды усялякіх сваіх якабы культурных таварыстваў і арганізацый. Гэта запісана, дарэчы, у праграме Ельцина аб ролі СНД і Расіі. Там цынічна сказано выкарыстоўваць культурныя кантакты і сувязі для сцвярджэння дамінирования Расіі у краінах СНД, Беларусі, Украіне і гэтак далей. Вось гэта цяпер будзе рабіцца. І давайте іще послухаємо, що іще атакує завжди Росія, намагаючись знищити державу. Яны пачалі руйнаваць нашу эканоміку і, што вельмі важна, беларускую нацыянальную школу і беларускую мову. Расійская імперія, руйнуючы нашу незалежнасць, б'е ў самае сэрца нашай нацыі. Яна хоча знішчыць нас духоўна, таму яно знішчае нацыянальную школу. Ну і наш культавы Зенон Станіславович Пазняк у інтэрв'ю пары колькі месяцаў таму сказаў, што не знікне Беларусь, што ёсць сілы ўнутры краіны, якія рыхтуюцца, што будзе пералом, што ідзе пажар на тарфяніку. Но это чалавек, які вы бачыце, ў 96-м годзе прадказаў сітуацыю, чаму не вераць у гэтыя ацэнкі сёння. Ён ведае больш за іншых. І я таксама сыходжу з гэтага, жыву з вераю ў гэта. Канешне, гэтага не здарыцца, калі проста сядзець на канапе. Людзі, якія мелі пагоны, разумееце, зараблялі за гэта грошы, знаходзяцца на адказных пасадах, яны павінны сябе праявіць, народ павінен сябе праявіць, народ павінен рыхтавацца да партызанскай вайны і разумець, што маскалі — гэта нашы ворагі, нашы геапалітычныя ворагі, нашы гістарычныя ворагі, якія ўжо вынішчалі нас, чынілі генацыд беларусаў. І патрэбна выкінуць з галавы старыя наратывы і разумець, што нічога добрага не будзе з маскалём, і зараз яны хочуць нас падставіць і давесці да знішчэння Беларусі. Таму я не думаю, што Беларусь знікне. Я думаю, што ёсць Божая воля, каб мы засталіся, таму рыхтуймася, жыве Беларусь!